Паважаныя сябры, сёння я хачу вас пазнаёміць з мастацтвам саломапляцення. А менавіта мы з вамі зробім вось такога цудоўнага коніка. Па-перш, мы падгатовім для гэтага матэрыял. Мы падрыхтоўваем для працы матэрыял, мы пачысцім нашу саломку, падзелім яе на каленцы. Падзеленыя каленцы я бяру для працы самыя першыя каленцы, тоненькія. Я іх намачыла ў гарачай вадзе, крышачку патрымала. Бярэм для працы нашу салому, толькі бяру, падрыхтую нітачку. Нітачка павінна быць не хліпкая, бо трэба будзе затужваць моцна. І вось наша саломка, яна з аднаго краю роўненькая, завязваецца ў такі пучок. Нашы продкі верылі, што калі яны рабілі такія скульптуры, яны укладвалі ў гэта смысл. Яны загадвалі на нейкае багацце, на нейкі дабрабыт. Яно як бы такую магічную сілу нясло, гэтыя скульптуры. Рабілі нейкія конікі, рабілі птушачкі, выявы людзей рабілі, нейкіх баранчыкаў, козлікаў. Потым ужо нават дзеткі, яны рабілі сабе як бы цацачкі такія і гуляліся ў гэтыя цацачкі. Вось гэты пучок саломкі я ўжо яго звязала, і гэтыя доўгенькія кончыкі я опускаю і як бы прыкрываю кароценькія хвосцікі, якія там засталіся ўнутры. Так, гэта будзе як бы мордачка нашага коніка, носік. Зноў бяру нітачку і ўжо фармірую носік нашаму коніку. Так, добранька трэба завязваць, затужваць, бо калі саломка ўжо высыхае, гэта ўсё будзе рухацца. Поэтому трэба моцненько завязаць на несколько узельчиков. Шнурок, які лішні, адразаем. Теперь я хочу зрабіць яму вушкі. Бяру дзве саломінкі, як бы згибаю іх, фармірую одно вушко і другое вушко. І зноў бяру нітачку і перавязваю. Атрымоўваецца вот такая головочка с двумя вушками. Робім усё хуценька. Раней часу не было ў людзей. Рабілась усё хутка. Звязалі, звязалі некалькі пучкоў, і ўжо скульптура гатова амаль што. Вось наша галоўка. Гэта як бы шыйка. Перавязваем шнурочак зноў. Галовачку трымаем, вот так вот прыгібаем, як яна у коніка. І зноў завязваем шнурочкам. Далей уже з цягам часу мастакі развівалі саломапляценне і находзілі нейкія новыя спосабы пляцення, такія ажурныя. І ўжо ускладнялася праца, і вось так стваралі такія мастацкія вырабы ўжо. Не проста путём звязвання пучкоў, а ўжо былі складаныя такія скульптуркі. Так, вось наша галава, шыйка гатова. Цяпер зробім цела нашаму коніку. Берем яшчэ раз один пучок, ну, примерно такі самы, як і той быў. Яго находим где-то серединочку, центр, и вот прикладываем, да, где вот заканчивается шейка, грудка пачынаецца, перакладываем, робім яму цела. Трэба прыняць, ручкамі прыгладзіць і зноў перавязаць. Моцненько затугваем і завязваем. уже атрымоўваецца, што гэта галава, шыйка, будучыя ножкі, цельца пошло, і яшчэ зробім заднія ножкі. Зноў бярэм пучок соломки, крыху меньше, чем два предыдущие, и перекладываем уже як задние ножки. Таксама здесь на половинку перагибаем и вот формируем уже ему задние ножки. Снова ниточка нам у помощь. Так. Завязываем. Теперь с этих двух пучков будем делить ножки. Передние ножки две и задние ножки. Таксама две. І потым, як завяжем, гэту лишнюю соломку обрежем. Так. Першая ножка. Другая. Вось вы бачыце, вот, ножкі атрымаліся. Цяпер мы гэты лишний остаток соломки просто зразаем. Ён можа нам прыгадзіцца для грывы, такія тоненькія кончики застаюцца, таму мы можем іх выкарыстаць для гэтага. Так, зробім заднія ножкі. Возьмем серединку, центр усіх гэтых соломинок. Вось, глядзіце, атрымоўваецца скульптурка нашага коніка. Мы зрабілі наши ножкі. Зараз мы будем добавлять грыву и упрыгожим нашу грыву, нашего коніка нейкімі дэкаратыўнымі элементамі. Для грывы таксама берем крышачку соломин, ну, можа, якіх 5 будзе дастаткова соломинок тоненьких. І нам патрэбна будзе зрабіць 10-5 пучкоў таких для грывы. Один, першы мы уже робім, і яшчэ 4. Каб яна была прыгожая, пушистая. Першы. Отправляем до самых ушек, поднимаем. Другі. Таксама каля 5 соломок возьмем. Я оставляю долгие концы, и потом, як вы захочаце, хочаце даўжэйшую, хочаце карацейшую, нажнічкамі можна будзе ўжо гэту справу параўняць. Другая. Такой наш грывок коника. высокая атрымалася шыя, толькі пучковую і будзеце рабіць. Будзеце глядзець ужо па свайму коніку. Можа патрэбіцца болей ці меней. Заўсёды памятаем, што завязваем моцна, затужваем, каб потым наша саломка не ездзіла. Нават зручней мусіць будзе, каб завязаць збоку, ды і падвінуць яе туды на сваё месца. Там ужо месца мала. Зручна. І апошні пучок. Зараз будзе самая прыемная праца. Будзем растрыгаць яго валасы, раўняць грыву. Ось такі, глядзіце, які ён у нас атрымаўся конік. І зараз я буду яго абразаць, тоже прыгожым рабіць. Так. Это на свой густ, як вы хочаце. Карацей, длинней. Так. Хвосцік таксама зраўняем, які хочаце. Можам карацейшы зрабіць. Зараз застаўся самы прыемны працэс, працэс упрыгожвання нашага коніка. Я падрыхтавала для гэтага такія вось прыгожыя розачкі, якія я замацоўваю нітачкай, з іголачкай, прышываю. З адной стороны на грыву я прышываю тры розачкі і з другой. Таксама тры розачкі я прышываю на хвосцік. Вось такім чынам вось атрымоўваецца уже завершаны конік. Я нават зрабіла яму такі павадок. Такі прыгожанькі атрымоўваецца. Мастацтва саломапляцення ўключана ў спіс нематэрыяльна-культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Упэўнена, калі і вы будзеце ствараць такога цудоўнага коніка, вы атрымаеце асалоду ад такога рамяства.